Апавяданне чацвёртае. Ты інакш глядзіш на жыццё. Не спадабаўся ён мне пры першай сустрэчы. Прыгожыя мужчыны наогул мне ніколі не падабаліся, а ў яго мала што мілавідны твар, дык яшчэ чорныя вочы, вялікія, выразныя, прымушалі заўважаць. Выгляд быў хлапчукаваты, невысокі рост, чыжык-пыжык замест прычоскі, жонка і дзве дачушкі, пра якіх я даведавалася яшчэ да знаёмства, не дадавалі ў маім уяўленні яму сур'ёзнасці і самастойнасці, хутчэй сведчылі пры яго зялёным веку аб легкадумстве. Нам жа яшчэ толькі пераваліла за 20, а ўжо аўдавелая кватэра Голубавай збірала ў тыя часы наш мясцовы бамонд. Блізіўся Новы год, стваралася напружанне, крытычна не хапала мужчынскай особі. Дзеля папраўкі становішча і быў ён некім запеленгаваны, ледзь прыехаўшы адбываць інтэрнатуру ў раённай бальніцы, так што мог быць запрошаны на свята пасля установачнага знаёмства. Трымаўся крыху сарамліва, больш дазваляў сябе такім лічыць, амаль не размаўляў, задумліва ўсміхаўся і вывучаў прысутных. Да наступнай выпадковай сустрэчы забылася пра яго. Дарэчы, да Голубавай ён так і не прыйшоў, адмовіўся, паеду дамоў. Прычым зрабіў тады 1 бал на свой рахунак па маім падліку. Нехта паклікаў мяне зусім незнаёмым голасам, так па-сяброўску. Лена здзівілася ад нечаканасці. За руку трымаў мяне той хлапчук. У поўным узбраенні я прыняла пазіцыйную гатоўнасць. Праз глупства і недавыхаванасць. Асуджальная поза, адзіна магчымы, як мне здавалася, у такім становішчы грэблівы пагляд. Камсамолка, адным словам. Толькі пажадаў убачыць, і вось збылося. На ты проста і адкрыта гаварыў ён, гледзячы прама ў вочы мне. Я разгубілася, адчула сябе зусім дзяўчынкай. Вось толькі не трэба рамантыкі. У ім гаварыў мужчына. Чалавек, які ведае жыццё і ведае, чаго ад яго хоча. І самае галоўнае, які не баяўся прайграваць. Ёсць ты, ёсць я. Ёсць маё права надзеі і ёсць тваё права адмаўляць. У яго былі загарэлыя, вельмі прыгожыя рукі. Ён быў выдатны хірург, рызыкоўны, таленавіты і чалавечны. Я з тых іншапланецян, якія любяць рукамі. Адкіну філасофствы наконт галоўнай цікаўнасці – інтэлект. Гэта само сабой. Без гэтага не загарыцца зялёны. Я пра іншае. Вось я, вось ён. І тут я бачу рукі. Не хавай, не хавай. Не саромся, дазволь любавацца імі. Гэта так інтымна. Я разумею. Хачу дакрануцца да тваіх рук, адчуць шчакою тваю далонь, прыкласці пальцы да вуснаў. Ай, давайце без адхіленняў. Ён быў выдатны хірург, таленавіты, рызыкоўны і чалавечны. Бяліў кароўнікі, абкладаў цэглай фермы, граў на вяселлях у ВІА. Ты інакш глядзіш на жыццё? Дзяржава не цэніць нашу працу. Прымушае быць злачынцам альбо жабраком. Мне пляваць на тое, што пра мяне думае мясцовая эліта. Яны бяруць хабар і не жадаюць нічога змяніць. Іх цалкам задавальняе крывадушнасць прыгоннага права. Яны саромяцца бруднай работы, а я бруднага сумлення. Ты інакш глядзіш на жыццё?
Там павінна быць чацвёртае слова. Ён паклікаў мяне, каб пазнаёміць з братам. Вось моя жанчына. Так, павінна быць чацвёртае слова, не падабраў, не рашыўся. Толькі прашу, без паэзіі. Я была яго пацыенткай, ён выратаваў мне жыццё. Ён меў права сказаць: гэта моя жанчына. Яны чакалі касіра з грашыма, а я, як заўсёды, шукала папутку, каб дабрацца ў свой ГП. Рэйсавыя хадзілі з перабоямі. Лена, мы таксама зараз паедзем, толькі грошы атрымаем. З намі нарэшце калгас разлічваецца. У нас аўто, паедзем разам. Хвароба, фізічны боль атупляюць чалавека, адбіраюць радасць і жаданне жыць. Тая моя хвароба азадачыла медыцыну. Цяпер ніхто не дасць веры, што некалі на працягу 2 тыдняў кожную раніцу я рыхтавалася да аперацыі. Вось-вось прыедзе па мяне каталка, даставіць маё ад страху без душы цела ў прасторны пакой з іншаземным караблём-талеркай, асвятляльны прыбор пад столлю і людзі ў брудна-зялёных адзеннях з дзюркамі для вачэй, замест твараў нахіляцца нада мною. Гэта будзе апошні кадр майго жыцця, а потым. І кожную раніцу аперацыя адкладалася на заўтра. Пачакаем яшчэ пачакаем, што пакажа вось той аналіз, вось той. І гэты, і той нічога не паказвалі, акрамя патрэбы тэрмінова ратаваць чалавека. Ад чаго ратаваць? Не паказала і жудаснае даследаванне, на якое ішла сама сваімі нагамі, а вярталася беспрытомнай на насілках з дозай прымедолу ў крыві. Так і не назвалі хваробу, дзякуй Богу. Сама сабой прайшла безназоўнай. Толькі гэта месяцам пазней, а на прыёме ў яго я сядзела без 5 мінут мерцвяком. Яго вочы трывожна і засяроджана вывучалі квіток з лабараторыі. Ты павінна быць гатовай да аперацыі. Няўжо гэта яшчэ магчыма? Я сабралася паміраць. Няўдала, вымучваючы кіслую смешку, пажартавала я. А вось, бачыла? Прама перад маім носам тырчэла габарытная фіга. Ён меў права сказаць: гэта моя жанчына. Ён выратаваў мне жыццё. Толькі не трэба эмоцый. У яго былі вельмі прыгожыя рукі, і клетчастая кашуля з закасанымі рукавамі не перашкаджала лашчаць іх позіркам. Яго звалі Андрэй, у яго была цудоўная, прыгожая, мудрая жанчына, жонка. Ясным летнім поўднем ён загінуў у аўтамабільнай катастрофе, зусім маладым. Чэрствасэрдная старуха, мараль. Я зберагла сваю прыстойнасць, не дапусціла легкадумства, вартуючы лжывае сумленне, пашкадавала чалавеку пяшчоты, цяпла.